Крах Саўка і хыдыдышч усё можна. Так пачалася эпоха чаўнакоў, паулаў, паясных сумак для валюты, ваўчараў, спірту раяль, турэцкіх швэдараў, рэкету на дарогах, нычак у труселях і гумак турба. Народ па хадзе вучыўся ў мяжу, а таксама і ў контрабанду. Мы канал «Загляне сонца». Наша сённяшняя гісторыя пра народ, які сваім выжываннем дапамагаў дзяржаўным эканамістам. Паляцелі. Вітаю яшчэ раз, давайте караценечка прыпынемся. Вы, напэўна, шмат чулі ці не чулі пра праблемы беларускіх медыяў. Калі не чулі, дык яны ёсць і пагражаюць жыццядзейнасці бадай усяго беларускага незалежнага Ютубу. Нас, на жаль, гэта таксама кранула. А пры гэтым уся каманда насалоджваецца працай над «Загляне сонца» і не хоча яго губляць. Гэта форма нашага пратэсту, адукацыя і асвета. У сённяшняй Беларусі нельга актыўна праяўляць сябе, але можна запашваць веды, якія нам, спадзяюся, спатрэбяцца ў будучыні. Беларусы ў Беларусі не могуць нам данаціць, а беларусы за мяжой маюць магчымасць дапамагаць тым, хто працягвае захоўваць сябе на тэрыторыі краіны, атрымліваць беларускі кантэнт. Праз гэта прапануем вам рабіць «Загляне сонца» разам. Фармат і колькасць выпускаў на месяц будзе залежаць ад таго, колькі грошыкаў атрымаецца сабраць. Можна падтрымаць канал праз YouTube, можна заданаціць на Buy Me Coffee. Ёсць опцыя стаць сталым спонсорам ці разова заданаціць. Усё залічваецца і дадае плюсик у карму. Адпаведны спасылачкі ёсць у апісанні і ў каментарах. Давайте беларусіць разам цяпер яшчэ і ў такім больш шчыльным фармаце. Дзякуй за давер, дзякуй за донат. Працягваем глядзець. З 80-го па 1991 год нарастаў крызіс эканомікі. Разам нарастала і схаваная інфляцыя. Маса наяўных грошаў на руках у людзей павялічвалася амаль у 4 разы. Безнаяўная грашовая маса ў 88-91 годзе наогул на 70%. Гэта розныя там ашчаджэнні ў збіркасах і ўсё такое. Ну і пытаннечка, куды гэтыя грошы дзеваць? У БСР лібералізуюцца эканамічныя умовы, расце камерцыйны складнік. Людзі хочуць быць не касманаўтамі, а камерсантамі. Паралельна ідзе павышэнне коштаў, дэфіцыты, гіперінфляцыя і ўсялякія непрыемныя рэчы. На шматлікіх прадпрыемствах скарочаны працоўны дзень, ідуць актыўныя звальненні. На 1994 год колькасць беспрацоўных перавысіла ў 6 разоў колькасць працоўных месцаў. У 1992 годзе па САЦ-апытаннях 61% рэспандэнтаў казалі, што жывуць ад заробку да заробку. Амаль 20% ледзьве зводзяць канцы з канцамі, 6% у пазыках і так далей. Карацей, нармальна сябе на той момант адчувалі толькі 10-12% насельніцтва. Народ, зразумела, рвануў на мяжу. У 1994 годзе, напрыклад, большую частку загрузкі рэйсу Каунас-Стамбул складалі беларусы. Ехалі ў Польшчу, Літву, Латвію, Германію, у Расію. Паўсюдна былі свае схемы, якія хутка выбудаваліся і сталі зразумелымі нават бюджэтнікам, настаўнікам і манцёрам, якія ніколі не спрабавалі сябе ў камерцыі, а атрымлівалі ўсё жыццё фіксаваны заробак раз на месяц. Ну і важна, што выехаць нарэшце стала легальна. Трэба было толькі дастаць папяровую паперку, так званы ваўчар, які можна было купіць у горадзе, у кіоску і адразу на вакзале. У 1993 годзе больш за 20% сваіх прыбыткаў беларусы-гараджане атрымлівалі з неафіцыйных крыніц, у тым ліку з памежнага гандлю. Вакол гарадоў пачалі расці катэджныя пасёлкі. Катэдж – гэта такі сімвал дабрабыту, як іншамарка. Тыя, у каго атрымлівалася камерцыя, пачалі ўзбагачацца і будавацца адпаведна. Дзяржава непакоілася. У лісце кіраўніку краіны Баранавіцкі гарсавет адзначыў, што вялікая частка насельніцтва, у тым ліку настаўнікі, лекары, інжынеры, дзяржаўныя служачыя заняліся гандлем. Гэта падаецца як турызм у блізкае замежжа. Штодзённа так званыя турысты вывозяць сотні тонн харчовых і прамысловых тавараў. Акрамя долараў, марак, алкаголю і аўтамабіляў са сметнікаў, турысты больш нічога не завозяць. Лёгкі прыбытак турыстаў, так бы мовіць, нараджае сярод часткі насельніцтва зайздрасць, а як вынік на дзяржаўных прадпрыемствах пануюць абыякавасць, гультайства, крадзеж і роспач. Той самы Кебіч, пра якога мы ўзгадывалі ў серыі пра выбары 1994 года, пачаў называць чаўнакоў сапраўдным бичом краіны. Хто там быў бичом насамрэч, вельмі вялікае і складанае пытанне, бо народ імкнуўся выжываць, пакуль старыя партыйныя эліты ва ўладзе раскладвалі свае пасеянцы.
Адным з сімвалаў часу стала Audi 100. Машыну дапрацоўвалі галоўным чынам падвеску. Стваралі схаваныя нішы і грузілі туды, напрыклад, сала, якое гналі ў Польшчу. Частка сала магла ехаць навогул у капоце. Калі запад на сала спаў, машыны пачалі перарабляць пад дызельнае паліва і таксама гналі на захад. Бакі раздувалі, а падвеску перараблялі. Салавозы і соляравозы – вось яшчэ два цікавых слоўца з таго часу. Прабегі ў некаторых аўто перакрочвалі за мільён, таму Audi 100 у нармальным стане зараз у Беларусі фіг знойдзеш. Працавалі гэтыя машыны да перамогі. Таксама славу атрымаў Volkswagen Passat Universal, аспяваны нават Левоном Вольскім. Гроші отримаю, на задай, кому женщина, а кому мужчина, кому версаль, кому универсал, а у меня наилепшая машина, Volkswagen Passat Universal. У беларусаў пачалі з'яўляцца новыя словы, напрыклад, аўтаперагоншчыкі. За 92-93 гады ў Беларусь было ўвезена больш за 100 000 іншамарак. Не ўсе зразумела для беларусаў, але абавязкова праз Беларусь. Была і такая схема. Італьянцы, іспанцы, немцы прыганялі да нас новыя машыны, узятыя там, напрыклад, у лізінг. Нашы сустракалі іх у гасцінцы «Інтурыст», бралі ключы і дакументы. Еўрапейскія калегі вытрымлівалі абавязковы тэрмін – 2 тыдні. За гэты час беларусы перабівалі нумары і ставілі аўто ў нас на ўлік ужо легальна. А потым заходнія супольнікі заявлялі ў сваіх краінах у паліцыю пра згон машыны. Але шукаць было ўжо няма чаго. Аўтамабіль мог апынуцца і ў Піцеры, і ў Казахстане, і дзе заўгодна. Гэта угон са згоды, так бы мовіць. Ты атрымліваеш бабкі ад продажу, а ў Еўропе яшчэ і бабкі са страхоўкі, бо ў цябе тыпу увялі тачку. Крымінальны аўтарытэт Гена Магілёўскі, напрыклад, займаўся такім бізнесам. Дык у чалавека былі гаражы для захоўвання іншамарак, перабіўкі нумароў, яны рыхтавалі спецоў адмысловых, якія пасля працавалі ў Еўропе. А ў Польшчы чувакі мелі нават паліцэйскую машыну са сваімі браткамі ў польскай форме. Дарэчы, пра форму. Калі межы паміж былымі рэспублікамі Саюза толькі пачалі афармляцца, паміж Літвой і Беларусю доўгі час не было ніякіх КПП. Калі яны ўсё ж пачалі з'яўляцца, дык прадпрымальныя чувакі вырашылі ствараць свае ўласныя КПП, апранулі нейкую форму і проста спынялі людзей на лясной дарозе. Бо ў тыя часы ніхто не мог зразумець, дзе якое КПП, як выглядаюць літоўскія памежнікі і ў чым агулам адрозненне паміж мытнікамі і тымі самымі памежнікамі. Хваткія чувакі працавалі так нейкі час са сваім шлагбаумам, будкай і кантролем. Пра той час шмат прыкольных і цікавых гісторыях знаходзіцца ў зборніку Віктара Сазонова, які называецца «Занатоўкі кантрабандыста». Ён ёсць у сеціве у PDF. Наш гістарычны рэдактар вельмі раіць да чытання. На пачатку 90-х Беларусь увайшла ў зону інтарэсаў буйных гандляроў зброі. Бо гэта ж быў не толькі зборачны цэх, але і збройны хаб СССР. У 1992 годзе на пункце пропуску Брэст затрымалі партыю урана. За гэтым стаяла інтэрнацыянальная кампашка з Беларусі, Расіі, краінаў Балтыі і Польшчы. Схема была такая. Палякі паабяцалі, што рэалізуюць у Еўропе партыю 5,3 кілаграма урана-238 за 50 штук баксаў. Яна ішла праз Брэст. Там гэтых самых чувакоў і павязалі ў гатэлі «Інтурыст». Але якія пакаранні? Расіянам далі па 3 гады, а іншых асудзілі умоўна. То бок, параўнайце, зараз за камент можна адхапіць больш, чым тады за уран. І за уран яны атрымалі амаль нічога. Яшчэ ў 1997 годзе была гісторыя з радыеактыўнымі матэрыяламі, распакаванымі па кансервных банках. Фон стаяў такі, як у чарнобыльскім рэактары. І ўсё гэта хавалі ў схроне ў Камянецкім раёне і мелі прадаць у Літву за $100 000. Але тых чувакоў таксама зажопілі. Везлі і антыкварыат. Яшчэ ў 1989 годзе ў Берасці адчыніўся музей «Уратаваныя каштоўнасці». Там назапашвалі прадметы, канфіскаваныя нашымі мытнікамі пры спробе вывазу іх на захад. Ад манетаў да іконаў, карцін Айвазоўскага ці посуду Фаберже. Аналагічны зал, дарэчы, ёсць і ў гарадзенскім музеі. Пры мытнях працавалі спецы, якія сяклі ў мастацтве і маглі зрабіць выснову з першага погляду. Нізавы і самы масавы ўзровень перавозчыкаў усяго на свеце
так званыя мурашкі. Гэта не злачынныя групоўкі, а звычайныя людзі, бібліятэкаркі, інжынеры, завадчане, а з імі іхныя дзеці, якія ганялі ў Польшу, каб зарабіць лішнія 15, 20, 30 баксаў і лічылі гэта неверагодным шчасцем, бо сума часам адпавядала штомесячнаму заробку. Уявіць сабе Гродно, 1991 год. На заводзе аўтаагрэгатаў срака, забастоўкі праз нявыплаты, але заробкі распорс выдаюць роварамі Пінгвін і Нёман. Ну і народ іх вязе ў Польшу. Там пінгвінаў купляюць і плацяць людзям валюту. Атрымліваецца, народ дапамагаў дзяржаве, якая не магла збыць неліквід. Больш за тое, людзі прывозілі дамоў валюту. У Польшу везлі літаральна ўсё, ад лыжак да халадзільнікаў Мінск, бо ў палякаў перастройвалася эканоміка і меліся свае праблемы з легправам. Везлі золата, спірт, каляровыя тэлевізары «Гарызонт» ці «Візіс». А вось адтуль прывозілі не толькі валюту, але і заходні лакшэры, так бы мовіць, тавар. Відэамагнітафоны, кампутары, аўдыёсістэмы, касметыку, модныя джинсавыя спадніцы ці майкі «Босс». І так ажно да гумак турба ці звычайных поліэтиленовых пакетаў з каляровымі малюнкамі. Ну і, канешне ж, часопісы для дарослых. Усё гэта адзнакі прэстыжу і захаду. Пра попыт на паездкі сведчыць хаця б той факт, што ў Беларусі пачатку 90-х дзейнічала больш за 700 кампаніяў, сярод паслугаў якіх значыліся турыстычныя паслугі, то бок продажа ваучараў, каляровыя такія ўкладышы, які ты кладзеш у пашпарт, і гэтага, толькі гэтага дастаткова для загранпаездкі. Каштавала, кажуць, недорага. Берсці ў той час фактычна стала брамай на захад. Цягнікі і машыны пераўтвараліся ў склады на калёсах, бо па факце людзі разбурылі манаполію дзяржавы на міжнародны гандаль. Памежная інфраструктура, канешне, не была гатовая да такіх нагрузак. Таму здараліся і чэргі, і чаканне па некалькі дзён. І гэта не фура, а проста аўто ці аўтобус. Толькі за 10 месяцаў у 1991 годзе праз пункт пропуску Варшаўскі мост праехала 4 мільёна 620 тысяч чалавек. Палова Беларусі. Які там быў санітарны парадак і як гэта ўсё выглядала, можаце сабе уявіць. Былі і камічныя здарэнні. Людзі падчас чакання заходзяць у кафэ паесці, а там алюмініевы посуд з дзіркамі. Чаму? Адкуль гэтыя дзюркі ўзяліся? А адказ вельмі просты, каб людзі не забралі з сабой у Польшу, бо везлі натуральна ўсё. Афіцыйна людзі ехалі як турысты, але турысты з абавязковымі бауламі. Цягнікі літаральна штурмавалі, таму і пабітае шкло было не рэдкасцю, калі сумкі запіхвалі натуральна ва ўсе дыркі. Ёсць лічба, што адных толькі каляровых тэлевізараў праз Берасцейскі вакзал у 1992 годзе прайшло аж на 1 мільён. Канешне, ездзілі таксама ў Кітай, Турцыю ці нават Італію, але гэта ўжо значна больш рызыкоўны бізнес, і чувакі тады займаліся толькі гэтым. Напрыклад, крэпкі такія ребята адразу пасля войска. А вось асноўная маса народу пабліжэй. Польшча. Мінімум, які дазвалялася правесці, блок цыгарэт і 2 бутэлькі спіртнога. Але, канешне, везлі значна больш проста, вельмі акуратна і здорава хавалі. Але нават за той мінімум ты мог атрымаць 10-15 баксаў. Ну і вось, едзеш з розным там хламам, укладаючы $1, а дастаеш 3. Ну а на выручку купляеш спартовы касцюм Adidas і відэамагнітафон. Яшчэ адной сталіцай кантрабанды стала Гародня. З 90-х гадоў хадзіла электрычка Гродна-Кузніца-Беласток, якую таксама называлі Лёлік і Болік у гонар герояў польскіх мульцікаў. Электрычка хадзіла яшчэ ў 2010-х гадах, а шмат хто памятае яеныя штурмы на Гарадзенскім вакзале, каб заняць лепшае месца. З Гродні электрычка выязджала ў 4 гадзіны раніцы, праз гадзіну Кузніца, праз 2 Беласток, акурат пад адкрыццё рынкаў. А гэта ўжо не існуючы Юравецкі рынак, на яго месцы цяпер знаходзіцца гандлёвы цэнтр, а таксама кавалерыйскі рынак і Мадро. Ностальгічныя месцы шмат для каго з Беларусі. У Польшчу везлі стандартна ад золата да лаўровага ліста і таблетак валідола. А прывозілі даляры, турэцкія шведары, кепкі US Каліфорнія, джинсы Мальвіны, фірма Мавін, жуйкі Дональд і цукеркі Ментас. На сярэдзіне 90-х Гародня была ці не самым модным горадам Беларусі, бо ўся гэтая радасць прыбывала спачатку туды, а пасля ўжо ў іншыя куткі і гарады нашай краіны. У нулявых яно ўсё скукожылася галоўным чынам да перавозкі цыгарэтаў. Прычым беларуская дзяржава пра ўсё гэта цудоўна ведала, а лавілі толькі палякі. З Польшчы, у сваю чаргу, людзі вазілі літаральна на сабе
джинсы, курткі і байкі. Чалавек, напрыклад, браў у спецыяльным месцы у кузніцы з зямлі, так бы мовіць, 5 джинсаў, 3 шведары і 2 курткі. Усё гэта апранаў на сябе і станавіўся падобным на Вінні-Пуха. У такім стане праязджаў мяжу. Разам са шмоткай яму давалі адрас, куды гэта все прынесці пасля. А папярэдне перапісвалі пашпартныя дадзеныя, каб не надурылі. Чалавек ехаў на нейкую кватэру, здымаў гэта ўсё і атрымліваў за кожную шмотку па пары баксаў. Пасля яно ўсё прадавалася ў гародні, напрыклад, на скідзельскім рынку. Так і жылі. Але гэта ўжо былі апошнія акорды колішняга абароту. Ну і да 2010-х было нармалёвай справай затарыцца ў Польшы перад святамі альбо сабраць дзіцёнка ў школу. Пра тое, што мяжа некалі зноў, як у СССР, апынецца пад замком, ці колькасць памежных пераходаў звузіцца да 1, цяжка было сабе нават падумаць. Калі пра памежныя гісторыі і кантрабанду кажуць на дзяржаўным узроўні, кожны раз гэта гучыць як крымінал, сволачы, преступнікі, а звычайныя людзі ці прадпрымальнікі фармулююцца вшывымі блохамі. Насамрэч, феномен памежнага кантролю, калі выключыць гісторыі з уранам, наркатой, зброяй і угонамі аўто, был сродкам па выжыванню простага народу. Арганізавацца, прыдумаць схему і зарабіць свае першыя ў жыцці $100. Да і са сваім беспрацоўем неяк самі справіліся. То бок людзі вырашалі і свае пабытовыя праблемы, бо дзяржава не магла даць працы і грошаў. І дзяржаўныя, як, напрыклад, рэалізацыя тых жа тавараў і неліквіду. А як жыць? Шмат каму заставалася толькі што расціць бульбу на гародзе ды ганяць у Польшчу. Напэўна, галоўная мараль гэтай гісторыі – беларускія людзі топ. Нашы людзі прадпрымальныя і зусім не лохі, умеюць у камерцыю. Увесь гэты міф пра патрыналізм і ўнутраны сацыялізм беларусаў, які спадзяюцца толькі на дзяржаву, акурат што міф. Ну і сама сітуацыя паказала, як шматгадовая накачка народу антызаходняй рыторыкай тупа не спрацавала. Бо ехалі і бачылі на свае ўласныя вочы, хто і як жыве. Гэта, мабыць, таксама вельмі і вельмі важна. Нагадваю, калі вам падабаецца тое, што мы робім, у вас ёсць магчымасць дапамагчы нам. Адпаведныя спасылкі знаходзяцца ў апісанні. Усё не супер проста, але мы неяк трымаемся і захоўваем аптымізм, а таксама прапаноўваем вам Беларусець разам.